Сёлета на Гомельшчыне пабудавалі амаль 3560 кватэр. Такія дадзеныя, аналізуючы вынікі работы будаўнічай галіны за 8 месяцаў, прыводзяць галоўнае статыстычнае ўпраўленне вобласці. За гэты час уведзена звыш 280 тысяч квадратных метраў агульнай плошчы жылля. З іх больш як 125 тысяч пабудавалі для грамадзян, якія стаяць на ўліку для паляпшэння жыллёвых умоў. Гэта амаль палова ад агульнага аб'ёму. У сельскіх населеных пунктах побудавалі амаль 50 тысяч квадратных метраў. Аб тым, як развіваецца жыллёвае будаўніцтва ў нашым рэгіёне, якіх вынікаў атрымалася дасягнуць, у якіх накірунках ёсць перспектывы для развіцця. Глядзіце сюжэт у праграме «Навіны тыдня» ў нядзелю 23 верасня на тэлеканале «Беларусь-4 Гомель». Нашы корэспандэнты пабывалі на самых маштабных будаўнічых пляцоўках Гомеля і вобласці, пагутарылі з кіраўнікамі галіны і гатовы падзяліцца сабраным матэрыялам.